Ужо зараз з намі на сувязі намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі Павел Латушка. Спадар Павел, вітаю вас, добрый вечар. Добрый вечер. Як лічыце, наколькі балючым гэтыя санкцыі могуць стацца для рэжыму Александра Лукашэнкі? Ну, на сегодняшний день, конечно, гандлёвы оборот паміж Беларусью и Украиной невялікі, и он символичный, але ўсё ж таки гэта вельмі важный посыл, бо гэтыя санкции уведены на 10 годов. Гэта санкции, гэта реакция на злачынныя дзеянні режима Лукашэнкі по падтрымцы войны супраць Украины за тое, что прадстаўляецца тэрыторыя Беларусі для агрэсіі супраць незалежнай дзяржавы и тэрытарыяльнай цэласнасці суседняй дзяржавы Украина. Вельмі важна падкрэсліць, што гэтыя санкцыі фактычна ў адносінах 23 кампаній тычацца 18 пунктаў, сярод якіх і блакаванне актываў, гэта выкарыстанне транзітных магчымасцяў, гэта абмежаванне гандлёвых аперацый. І таксама важна, што ў гэтым указе, які падпісаў прэзідэнт Зеленскі, даецца прапанова накіраваць гэтыя санкцыі ў Еўрапейскі Саюз, у Злучаныя Штаты Амерыкі, дзеля таго, каб яны маглі прымяніць аналагічны падыход санкцыйны і ў адносінах гэтых кампаній. Ну, глядзім на беларускую чыгунку, якую якраз паказваеце. Менавіта беларуская чыгунка выкарыстоўваецца расійскімі ўзброенымі сіламі і рэжымам Лукашэнка, каб пастаўляць тэхніку, ўзбраенне салдатаў, якія пазней атакуюць тэрыторыю Украіны альбо рыхтуюцца сёння на тэрыторыі Беларусі, перакідваюцца на ўсходні фронт. Гэта ўсё падтрымка вайны супраць незалежнай дзяржавы. І за гэта павінна быць адпаведнае пакаранне. Гэта лагічна, натуральна, ясна і зразумела. Спадар Павел, ужо вось заўтра, як лічыцца, будуць абмяркоўвацца санкцыі супраць Расіі і Беларусі адначасова ў еўразвязе, і некаторыя, уласна, не зусім падзяляюць меркаванне, што гэтыя санкцыі варта ўводзіць адначасова супраць Расіі і Беларусі. Як вы лічыце? Я лічу, гэта абсалютна памылковым падыход. Калі мы паглядзім, на мінулым тыдні з'явілася такі цікавы артыкул вядомага ў Беларусі палітолага Прыгермана, які заўсёды быў вядомы таму, што ён дапамагаў рэжыму на працягу апошніх гадоў стварыць іміджавую сітуацыю, што Лукашенко з'яўляецца гарантам незалежнасці. Гэта было апублікавана на такой платформе, як Мінскі дыялог. І сёння, калі мы чуем аналагічныя наратывы з вуснаў некаторых прадстаўнікоў дэмакратычнага руху Беларусі, напрыклад, Вольга Кавалькова аб гэтым казала, мяне гэта здзіўляе. Ці ўмысна, ці неўмысна фактычна паўтараецца гэты наратыў, які сёння заводзіць прапаганда. Давайте ацэнім сітуацыю. Валавы ўнутраны прадукт Беларусі мінулым годзе панізіўся на 4,7%. Фактычна, рэальна гэта 5 і больш адсоткаў процента. Экспорт у рэальным вымярэнні скараціўся на 26%. Гэта тое, што з'яўляецца даволі моцным ціскам на рэжым. Рэжым вымушаны шукаць дадатковыя крыніцы фінансавання, у тым ліку ў Расійскай Федэрацыі, але не толькі. Ён нават паехаў у Эміраты, каб выкарыстаць свае прыватныя сродкі. Па розных ацэнках яго прыватныя сродкі размешчаны ў Эміратах ад 7 до 10 мільярдаў долараў США. Ён накіраваўся ў Зімбабве, дзе займаецца золатам, дабычай золата кампанія, якой кіруе правая рука Лукашэнкі Шейман. Ён шукае сродкі фінансавання, бо Расія на гэты момант яму такіх сродкаў не дае. Сітуацыя крытычная, але ці могуць санкцыі самі па сабе вырашыць гэтую праблему? Не, безумоўна, не. Таму мы кажам, што павінны быць і крымінальны пераслед, і на мінулым тыдні мы пабачылі, што парламенцкая асамблея Савета Еўропы прыняла рашэнне аб неабходнасці стварэння спецыяльнага міжнароднага трыбунала за агрэсію, дзе ўпісаны якраз такі Лукашенко і ўся яго хунта, якая дапамагае агрэсіі. Тыдзень таму была адпаведная заява Еўрапейскага парламента. Амерыканцы абяцаюць стварыць адпаведны ўжо трыбунал да лета бягучага года. Гэта ўсё цісніць на рэжым. Рэжым уже фактычна стаіць на адным калені. І сёння казаць аб тым, што трэба паслабіць ціск у адносінах на Лукашэнкі, гэта абсалютна памылковая пазіцыя. Прабачце, тады трэба было бы з логікі Кавальковай. Калі Лукашенко зрабіў захоп самалёта, значыцца, еўрапейцы павінны былі захапіць самолет Белавия над еўрапейскай краінай. Альбо, калі Лукашенко арганізаваў міграцыйную вайну супраць ЕС, значыць, Еўрапейскі Саюз павінен быў звесці десяткі тысяч, як сам жа пацвярджае Лапо, так званы старшыня пагранкамітэта, і ўкідваць іх на тэрыторыю Беларусі. Калі пачаў Лукашенко агрэсіі дапамагаць Расіі, мы хочам, каб Украіна ці Еўрапейскі звяз пачаў наносіць ракетныя удары па вайсковых аб'ектах Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Беларусі, ці можа увесці
войскі НАТО. Санкцыі – гэта цывілізаваны адказ на злачынныя дзеянні рэжыма, і не толькі звязаны з агрэсіяй, а супраць беларусаў. Гэта той інструмент, на жаль, якой з'яўляецца найбольш прымальным і найбольш эфектыўным. Наш падыход, і мы працавалі над гэтым усе апошнія месяцы, каманда НАУ і прадстаўніцтва па транзіце, з'яўляецца ў гарманізацыі санкцый. У чым праблема? Я хацеў бы, можа, одну хвіліну яшчэ вашай увагі засяродзіць. На сённяшні дзень склалася сітуацыя, што вельмі шмат тавараў забаронены для імпарта на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. З другога боку, Лукашэнкі забаронена прадаваць беларускія тавары на рынку Еўрапейскага Саюза. І атрымліваецца, што да вайны Расія дапамагала Лукашэнку прадаваць беларускія тавары. Пасля вайны зараз Лукашенко дапамагае імпартаваць у Беларусь неабходныя для Расіі тавары і увозіць іх у Расійскую Федэрацыю. Фактычна, вось гэтая нераўназначнасць санкцый, аб чым мы казалі яшчэ з сакавіка мінулага года, стварае кантрабандысту Лукашэнкі і ўсім яго гаманцам магчымасць нелегальна зарабляць грошы. Можа, мы далей дазволім ім зарабляць гэтых грошай, каб у Лукашэнкі ў Эміратах было ўжо не 10 мільярдаў, можа 15-20 мільярдаў. Пра што мы кажам? Спадар Павел, раз вы ўжо узгадалі вось пра візіт Лукашэнкі ў Зімбабве, сёння там зладзілі дыктатару вельмі аўтэнтычны прыём. У аэрапорце горада Харара сабраўся натоўп людзей, які прывітаў Лукашэнку. Давайте паглядзім, вернемся да размовы. Зразумела, інтарэсы Александра Лукашэнкі – гэта золата, гэта дыяманты, а таксама гандаль зброі з гэтай краіны. А які можа быць інтарэс у Зімбабве, каб супрацоўнічаць з рэжымам Лукашэнкі? Я хочу, можа, закончыць таксама яшчэ тэму санкцый. Вось мы кажам пра тое, што за забойства людзей ва Ўкраіне адказвае Украіна і Еўрапейскі Саюз толькі санкцыямі. Уяўляеце сабе, там забіваюць людзей, гэтаму дапамагае Лукашенко, а ў адказ ідуць толькі санкцыі. Так вось і пытанне да тых, хто сёння апелюе адмяніць санкцыі ці не павялічваць санкцыі на Лукашенку. Няхай далей они забіваюць людзей, а все просто будуць чакаць 2025 года, можа перамовы будуць з ім доўгія праводзіць, а гэтым часам яны будуць забіваць. Пытанне ў тым, што Лукашенко ўжо больш не з'яўляецца гарантам нашай незалежнасці. Ён ніколі такавым не быў. Гэта той наратыў, які быў прададзены МЗС Макея, і я это дакладна ведаю, бо працаваў тады ў сістэме МЗС пасля 2015 года. І трэба падманваць сабе перастаць, бо Пуцінам прынята ўжо рашэнне. Ён казаў аб гэтым Шольцу напярэдадні вайны супраць Украіны. Мы бачылі гэты артыкул вядомы Пуціна, так што тут абсолютно реально мы разумеем, что пытанне з пункту гледжання России вырашана. Толькі мы, беларусы, можем забяспечыць незалежнасць нашай краіны. Што тычыцца Зімбабве? Зімбабве, зразумела, гэта золата, зразумела, гэта рынок, гэта Афрыка, дзе хацеў бы Лукашенко прадаваць беларускія тавары. Гэта магчымасць атрымання фінансавых дадатковых уліванняў у эканоміку Беларусі, бо сёння, як мы таксама паглядзім, як прырасла грашовая маса на рынку Беларусі. Вельмі значны прырост. Я не выключаў бы, я не эканаміст, трэба запытацца у эканамістаў, хуткай дэвальвацыі беларускай валюты, бо цісне сапраўды напампаваная рублём эканоміка. Яму патрэбна валюта, каб стрымаць гэтую крытычную сітуацыю. Мы памятаем 11 год, калі ў 3 разы произошла дэвальвацыя валюты. Зараз можа адбыцца 20-30%, ніхто не ведае. Таму гэта пытанне атрымання грошаў. Ну і таксама, конечно, зарабіць на гэтых грошах на золаце для сваёй сям'і, для тых, хто яму дапамагае гэта зрабіць. Шэйману і кампаніі. То, уласна, тады пытанне, што застаецца ў казне, што застаецца, уласна, у кішэнях лукашэнкаўцаў. Атрымоўваецца, што Расія ўвесь час гэты падтрымлівала рэжым у Беларусі, то сёння пра гэта недзе гаворкі, і я так разумею, што проста не застаецца грошаў.
Так, сапраўды, бо па нашых звестках аб гэтым кажуць у калідорах Міністэрства фінансаў, Міністэрства замежных спраў Беларусі. Ідзе актыўны абмен інфармацыяй аб тым, што нібыта Расія адмовіла яму ў фінансаванні. І яму трэба знайсці гэтыя дадатковыя сродкі, каб у гэты крытычны год, 2023, ён фактычна можа стаць годам такіх тэктанічных зменаў. Все, конечно, будзе залежаць ад развіцця падзей ва ўкраіне. Мы жадаем украінцам перамогі. Гэты год таксама найбольш вялікіх запазычанасцяў рэжыму Лукашэнкі, які ён назбіраў за ўсе гады свайго праўлення. І дзе знайсці гэтыя грошы, каб пакрыць гэтыя запазычанасці? Вось для Лукашэнкі даволі трыгерная сітуацыя. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Павел Латушка, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінета, быў у нашай студыі.